Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Зямны паклон, падзяка і пашана. У Палацы культуры адбылося раённае свята, прысвечанае Дню работнікаў сельскай гаспадаркі і аграпрамысловага комплексу. Інвестыцыі ў будучыя краіны. У Беларусі падтрымка сем'яў з дзецьмі была і застаецца адным з асноўных накірункаў дзяржаўнай палітыкі. Два новыя рэанімабілі папоўнілі аўтапарк маладзечанскай станцыі хуткай дапамогі. Зямны паклон, падзяка і пашана. У Палацы культуры адбылося раённае свята, прысвечанае Дню работнікаў сельскай гаспадаркі і аграпрамысловага комплексу. Традыцыйна ў святочнай атмасферы падводзяць вынікі сельскагаспадарчага года, абмяркоўваюць планы на перспектыву, адзначаюць лепшых працаўнікоў, якія сваім прызваннем выбралі работу на зямлі. У кожным калектыве стараліся папрацаваць на сумленне, каб вытворчыя паказчыкі былі на вышыні. Наша компания «Молодежский сервис», мы сегодня занимаемся всем спектром услуг. Мы имеем сегодня 3 хозяйства: Засковичи, Марково и Дуброво 2013, которые в этом году очень хороший результат показали. По молодежскому сервису мы заняли сегодня 3-е место по сбору зерновых культур в нашем районе. Это хороший, достойный результат. Мы заложили хороший вклад на урожай 2025 года. Забяспечыць харчовую самадастатковасць і бяспеку краіны задача, пастаўленая прэзідэнтам. Дасягнуць пастаўленых мэтаў сельскагаспадарчым прадпрыемствам дапамагае дзяржава. Вынікі гэтай працы прадставілі на сельскагаспадарчай выставе ў холе Палаца культуры. Сегодня мы собрались на мероприятии, где будут чествовать лучших работников сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности. От себя лично хочу выразить слова благодарности и поздравить этих прекрасных, трудолюбивых людей, благодаря которым у нас есть продовольственная безопасность в стране, у нас есть качественная продукция, и мы за нее здоровы. И сегодня мы представляем продукцию фермерского хозяйства «Спартанагро», которое специализировалось на выращивании яблок различных сортов. Очень большие площади и идет как на внутренний рынок, так и на экспорт. Важным напрамкам у папулярызацыі сельскай гаспадаркі з'яўляецца аграэкатурызм. Пра гэта падрабязна можна было даведацца на пляцоўцы турыстычнага інфармацыйнага цэнтра Маладзечанскага района. У нас на территории Молодеченского района 16 аккредитованных агроэкоусадеб. Каждая из них уникальна и необычна по-своему. В наших агроэкоусадьбах есть и музеи под открытым небом. Хозяева проводят мастер-классы по приготовлению блюд, по саламоплетению. И поэтому на всей территории Молодеченского района, начиная от Насилова и заканчивая Радашковичами, можно посетить уникальные объекты. Тых, хто працуе на зямлі, часта без выхадных і святаў, пад гарачым сонцам і ў дождж вырошчваюць хлеб, садавіну, гародніну, забяспечваюць раён свежым мясам, малаком. Лепшых з лепшых ушаноўвалі ў суботу ў Палацы культуры. Аграрии, переработчики, ученые, даже сельскохозяйственные студенческие отряды имеют полное право разделить с тружениками села этот светлый праздник. Сохраним село, спасем страну. Эти слова главы государства можно считать вектором развития агропромышленного комплекса. Наш главный успех заключается в обеспечении продовольственной безопасности и независимости белорусского народа. Это именно то, о чем мечтали наши предки. Ведь многим из того, чем мы сегодня гордимся, мы обязаны своему главному богатству – человеку труда и земле кормилицы. Благодаря верности крестьянским традициям и бережному отношению к богатствам родной земли создается продовольственный щит региона и страны. Сегодня белорусские продовольственные товары являются эталоном качества за рубежом, а значит, работники агропромышленного комплекса – пример порядочности и трудолюбия внутри страны. Узнагароды з рук старшыні Маладзечанскага райвыканкама атрымалі лепшыя прадстаўнікі сельскагаспадарчых прафесій. Таксама свае першыя ўзнагароды атрымалі і маладыя спецыялісты. Безумоўна, не абышлося без віншаванняў і слоў сардэчнай падзякі работнікам сельскай гаспадаркі за іх бясцэнную працу. Сегодня замечательный праздник. Поздравляю всех тружеников агропромышленного комплекса нашего района с Днем работников сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности. Работа на селе очень сложная. Я это знаю не понаслышке, потому что постоянно общаюсь с этими людьми. Я желаю им всем огромного здоровья, здоровых условий труда, достойной заработной платы, мирного неба над головой, мира и добра в их дома, семьи,
родным и близким людям. Канцэртная праграма стала прыгожым завяршэннем ушанавання работнікаў сельскай гаспадаркі і аграпрамысловага комплексу. Па ўсёй рэспубліцы працягваецца збор подпісаў у падтрымку вылучэння кандыдатаў на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, які стартаваў 7 лістапада. Месцамі правядзення пікетаў выбіраюцца найбольш ажыўленыя месцы. Напрыклад, у суботу ініцыятыўныя групы размясціліся каля палаца культуры. Маладзечанцы актыўна карыстаюцца шансам выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю і пакінуць подпіс за будучыню сваёй краіны. В связи с тем, что есть такое место, где можно выразить свою гражданскую позицию, я решила его исполнить. Считаю, для каждого жителя Республики Беларусь это наш гражданский долг. Электаральная кампанія набірае абароты. У гэты важны для нашай краіны час кожны грамадзянін можа прыняць удзел і не заставацца ў баку. Люди подходят, люди интересуются, люди спрашивают, задают вопросы о социально-политическом положении в нашей стране, оставляют какие-то свои замечания, мы тоже принимаем. Ну и, конечно же, оставляют свою подпись за кандидата в президенты. Ну, мы надеемся, что и в дальнейшем активность наших граждан будет такой же высокой, потому что кампания по сбору подписей продолжается. Збор подпісаў за патэнцыяльных кандыдатаў працягнецца да 6 снежня. Выбаршчык можа паставіць подпіс у падтрымку некалькіх кандыдатаў, але толькі один раз у падтрымку адной і той жа кандыдатуры. Подписи у граждан могут собирать представители только инициативных групп, которые имеют соответствующее удостоверение и подтверждающую их личность документ. Соответственно, граждане, которые хотят оставить свою подпись за кандидата на должность президента, должны иметь документ, который удостоверяет их личность, подойти, расписаться своей собственной рукой, поставить число и подпись. Выразить тем самым свою гражданскую позицию по данному вопросу. Нагадаем, выборы на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь прызначаныя на 26 студзеня 2025 года. Інвестыцыі ў будучыя краіны. У Беларусі падтрымка сем'яў з дзецьмі была і застаецца адным з асноўных накірункаў дзяржаўнай палітыкі. Жыхары нашай краіны ў структуры жыццёвых каштоўнасцяў вылучаюць сярод галоўных прыярытэтаў стварэння моцных сем'яў і нараджэння дзяцей. Многія меры падтрымкі сучасных ячэек грамадства субсідзіруюцца дзяржавай. З 1 студзеня 2015 года па 1 лістапада бягучага у нашым раёне адкрыта больш за 2000 укладаў па праграме «Сямейны капітал». 1316 сем'яў звярнуліся з заявамі на датэрміновае выкарыстанне выдзеленых грашовых сродкаў. Право на назначение семейного капитала имеют граждане Республики Беларусь, постоянно проживающие на территории Республики Беларусь. При рождении, усыновлении или удочерении третьего или последующих детей в возрасте до 18 лет. Семья может реализовать свое право только один раз. С 1 января 2020 года в нашей стране разрешено досрочное использование средств семейного капитала. Это на улучшение жилищных условий, получение образования и медицинских услуг. Прэзідэнт Рэспублікі Беларусь працягнуў тэрмін дзеяння праграмы сямейнага капіталу на наступны 5гадовы перыяд з захаваннем дзеючых умоў для яго прызначэння. Адпаведны указ глава дзяржавы падпісаў з мэтай паляпшэння жыццядзейнасці мнагадзетных сем'яў і іх доўгатэрміновай падтрымкі. Але гэту катэгорыю чакае і шэраг новацый. Люди были с видом на жительство в нашей стране, а родился ребенок в семье, и в течение года после рождения ребенка люди получили статус гражданства в Беларуси, они смогут тоже обратиться за назначением семейного капитала. Предоставляется право на досрочное использование на строительство, независимо от наличия направления местного органа власти на такое строительство. Прежде обязательным для этого условия было направление на строительство в обязательном порядке, на строительство квартиры. Теперь и без него средства на стройку большой семьи выделятся, если, конечно, семья значится как нуждающаяся в улучшении жилищных условий. С 28 мая 2024 года исключено ограничение срока обращения за назначением семейного капитала в течение 6 месяцев со дня рождения ребенка. То есть обратиться за назначением семейного капитала теперь можно в возрасте до 18 лет ребенка.
Два новыя рэанімабілі папоўнілі аўтапарк маладзечанскай станцыі хуткай дапамогі. Іх набыло унітарнае прадпрыемства Мінаблсантранс для патрэб медыкаў і пацыентаў нашага рэгіёна. Адна машына ўжо выязджае на выклікі, другая пакуль у рэзерве. На станцыі хуткай дапамогі працуюць 15 аўтамабіляў, і самыя старэйшыя з іх 2020 года выпуску. Такім чынам, тэрмін эксплуатацыі машын складае не больш за 5 год. Аўтапарк хуткай дапамогі пастаянна абнаўляецца, і па-іншаму нельга. Гэта служба застаецца важнейшым падраздзяленнем у сістэме аховы здароўя. Прадстаўнікі Мінаблсантранса, у сваю чаргу, сочаць за належнай якасцю работы машын. Унитарным предприятием Миноблсантранс в ноябре месяце было закуплено 8 автомобилей реанимационных, 2 из которых были переданы для нужд станции скорой медицинской помощи Молодеческого региона. Автомобили иностранного производства, которые прошли переоборудование на белорусском предприятии. За этими автомобилями закреплены водители, имеющие большой опыт работы в отрасли и имеющие, естественно, первый класс водителя. У суткі ў сярэднім рэанімабілі выязджаюць на выклікі да 15 разоў. І гэтыя выклікі самыя складаныя. Людзі трапляюць у надзвычайныя здарэнні. Іх нечакана могуць напаткаць інфаркты, інсульты. Часам патрэбна транспарціраваць цяжкахворых з іншых рэгіёнаў. І ад работы менавіта рэанімацыйнай брыгады у многім залежыць вынік далейшага лячэння і выздараўлення пацыента. Новыя рэанімабілі аснашчаны самым сучасным абсталяваннем. Выязная рэанімацыйная брыгада ў складзе ўрача Андрэя Захаркевіча, фельчараў Сергей Гінько і Алесь Ляшчевіч, вадзіцеля Олега Загорскага ўжо апрабавала новую тэхніку. Уражанні прыемныя. Машина оборудована всем необходимым для оказания экстренной интенсивной помощи, поддержания ее жизненно важных функций. Помощь можно оказывать непосредственно в машине, в полном объеме. Транспортировка бережная, машина-подвеска мягкая. Поэтому мы этой машиной, в принципе, довольны. Надеемся, что она нас не подведет и выработает свой ресурс без поломок. Служба хуткай медыцынскай дапамогі працуе кругласутачна, забяспечваючы неадкладную дапамогу дарослым і дзецям як на месцы здарэння, так і на шляху ў стацыянарнае аддзяленні. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы!